Частка 3. Практыкаванне 1. Паслухай і пакажы. Анеля, а колькі табе гадоў? 1, 2, 3, 4. Мне 4 гады. А табе, Кастусь, колькі табе гадоў? Можа, табе 5 гадоў? Не, мне 6 гадоў. А колькі ёй гадоў? Ля-ля-ля. Гэта Маня, ёй 3 гады. А колькі яму гадоў? Талеру 5 гадоў.